Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» і на календары 25 лістапада. Далей у выпуску. Канцэрт вакальнай і інструментальнай музыкі пройдзе ў Мінску. Распрацаваныя планы святкавання 150-годдзя Фердынанда Рушыца. Напрыканцы абмяркуем з Даніэлем Ястрэмскім падрабязнасці яго конкурснага нумара. Пачынаем. Літаратурны тэатр слова Зінаіды Феактіставай заўтра запрашае на моноспектакль «Ягадны хутар», прымеркаваны да юбілею паэткі Яўгеніі Янішчыц і да года малой радзімы. Тэма радзімы была візітоўка Янішчыц першы год яе творчасці. Якія яшчэ цікавыя культурныя мерапрыемствы гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. У асаблівых прадстаўленнях за амаль 25гадовую дзейнасць гэты танцавальны калектыў ужо не мае патрэбы. Іх нумары запамінальныя са сваім адметным стылем. Асабліва, што тычыцца адраджэння народных танцавальных традыцый. Адразу ў дзвюх намінацыях 8-га конкурсу харэаграфічных калектываў у Царскім сяле калектыву «Папа Раскветка» не было роўных. Мы танцевали в Санкт-Петербурге, танцевали гусачок, танцевали витебскую польку, танцевали пчелку и танцевали сито. Народные танцы, они очень красивые, изящные, шикарные. И мне как бы по душе больше народные, чем эстрадные и другие категории такие. На такое стаўленне да ўласнай культуры натхняе сваіх таленавітых танцораў мастацкі кіраўнік калектыву Ірына Лаўрова. За час існавання «Папа Раскветки» хореограф выховала не одно поколение майстров сцены. Приоритет – это народный танец. Это обязательно. Мы изучаем народный танец очень глубоко, серьезно. И, в общем-то, все наши победы связаны с тем, что мы именно народный танец пропагандируем. И что вот приятно, сейчас вот нам дали специальную номинацию, диплом специальной номинации за сохранение культуры национального творчества. Мовой танца, рухом пензля и непаўторными вышитыми узорами выхованцы Слуцкага центра открывают для себе свет творчасці, а ўсяму свету сваю студию. Заўтра ў Мінск завітае балет Аллы Духавай «Тоды» са сваім юбілейным канцэртам да 30годдзя тэатра. Новую праграму «І прысніцца такое» ўпершыню пакажуць на беларускай сцэне. Гэта спектакль, які дае магчымасць накіравацца ў падарожжы па хвалях фантазіі да ўласных мараў. Праект «Сета HD» прапануе да прагляду на вялікім экране спектакль «Гамлет» тэатра «Барбікан». Галоўную ролю ў ім выканае намінант на прэмію «Оскар» Бенедикт Камбербэтч. Паставіла бессмяротны твор Уільяма Шекспіра Ліндсі Цёрнер. Гэта жанчына-загадка, пра яе няма артыкула ў Вікіпедыі, яна не дае інтэрв'ю, а пошукавая сістэма не паказвае яе фота. Але Цёрнер – зорка брытанскага тэатра. І трэцяя жанчына, якая атрымала прэмію Лоўрэнса Алюе, самую прэстыжную ўзнагароду ў Брытаніі. Тэатр беларускай драматургіі прапануе для наведвання меладраматычны спектакль «Любоў людзей». Таямнічая, амаль дэтэктыўная гісторыя з загадкавым забойствам і дзіўным каханнем. Яна здарылася ў глухім беларускім горадзе. Гэта аповед пра мужчын і адну жанчыну і іх жыццё і, вядома, пра каханне. Спектакль па творы Дмітрыя Багуслаўскага паставіў Аляксандр Гарцуеў. Прэм'еру гэтага года спектакль «Звучылішча» заўтра пакажуць у культурнай прасторы ОК-16. Александр Марченко прэзентаваў сваю пастаноўку ў чэрвені гэтага года. П'еса маладога драматурга, нашага суайчынніка Александра Іванова, паспела з поспехам прайсці на сцэнах расійскіх тэатраў і нават стаць намінантам расійскай тэатральнай прэміі «Залатая маска». Цяпер гісторыю звычайнай беларускай вучаніцы ПТВ і шчырую размову пра сучасную Беларусь можна ўбачыць у інтэрпрэтацыі айчынных майстроў. Звяртаем увагу, спектакль мае ўзроставае абмежаванне 18+. Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі заўтра запрашае на канцэрт вакальнай і інструментальнай музыкі. Адзін з цыклу «Канцэртмайстэрскае майстэрства» пройдзе ў вялікай зале. Усе ўдзельнікі канцэртаў лаўрэаты міжнародных конкурсаў. У праграме творы Моцарта, Рассіні, Манюшкі ды іншых. Уваход па бясплатных квітках. Што яшчэ цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі ў наступным сюжэце.
У Россию продаж поступили виниловые пластинки и CD з невядомым раней треком Виктора Цоя. Песня «Атаман», якую ён стварыў незадоўга да смерти, была перазапісана ў 2012 годзе музыкамі гурта «Кино». Аднак маецца і іншая версія гэтага трека, акустычная у выкананні Цоя. Яе ўдалося аднавіць з аўдыакасеты, якая знаходзіцца ў архіве Наталі Разлогавай, былой каханай спевака. Зараз дыскі і пластинкі ўжо трапляюць у продаж. Першы тыраж усяго 600 экземпляраў. Дуэт Chemical Brothers анансаваў новы альбом под назвай «No Geography». Чакаецца, што пластинка выйдзе вясной 2019 года. У яе войдзе абнародаваны раней сінгл «Free Yourself». Рэліз стане першым з моманту выхаду ў 2015 годзе альбома «Born in the Echoes». Гурт таксама абвясціў некалькі канцэртаў у межах новага тура. Гастролі стартуюць у Мехіка, пасля чаго музыкі адправяцца ў Лос-Анджелес і Сан-Францыска. Брытанскі інді-гурт 1975 падзяліліся са сваімі прыхільнікамі кліпам на песню «Sincerity is Scary». Это адзін з сінглаў з іх новага альбома, які выходзіць ужо на наступным тыдні. Рэжысёрам відэа выступіў Уоррен Фу, а галоўную ролю ў ім выканаў вакаліст калектыву Мэтт Хілі. У 2020 годзе ў гонар 150-годдзя з дня нараджэння мастака ураджэнца Беларусі Фердынанда Рушыца плануецца арганізаваць шэраг мерапрыемстваў, у тым ліку выставу ў Мінску, Вільні, Варшаве, правядзенне ў беларускай сталіцы канферэнцыі, прысвечанай мастаку, аднаўлення радавога маёнтка ды іншае. Акрамя таго, плануецца падаць заяўку на ўключэнне святкавання юбілею ў спіс памятных дат ЮНЕСКО. Выстава сучаснага жывапісу «З ніадкуль з любоўю» іспана-французскага мастака Марка Антонія Лі прадстаўлена зараз у галерэі мастацтва. У экспазіцыі калекцыі жывапісу майстра створаныя за апошнія 20 гадоў, а таксама унікальныя скульптуры з масіва ў стылі мадэрн з міксам сімвалаў сакральнай геаметрыі і структур ДНК. Яркае спалучэнне каляровай гамы і экспрэсія тэхнікі аўтара адлюстроўвае гумар, настрой і індывідуальнасць асобы. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Пакістанскі горад Карачы пагрузіўся ў атмасферу сцэнічнага мастацтва. Тут праходзіць 17-дзённы тэатральны фестываль «Сін». Спектаклі пастаўленыя на нацыянальнай мове урду і рэгіянальным сінхі. Сярод п'ес ёсць брадвейскія хіты, адаптаваныя пад мясцовую культуру. У п'есе ёсць важныя сцэны, ёсць пачуцці, гумар і ёсць душэўны боль. Мы стараліся паказаць не камедыю, а сум людзей. Адзін са спектакляў распавядае гісторыю дзяўчыны народнасці сінхі. Бацькі жадаюць выдаць яе замуж. Яна ставіць умову. Будучы муж павінен ведаць на памяць вершы шаха Абдулы Латифа Бхітаі. Это самы вядомы паэт, які пісаў на мове сінхі. Яго творы насычаныя пасланнямі аб усеагульнай любові і гармоніі. Мы паспрабавалі перадаць іх, каб было карысна маладому пакаленню. Тэатральнае мастацтва ў Пакістане доўгі час знаходзілася ў заняпадзе з-за ўзброеных сутыкненняў, але яно адрадзілася і апошнія 10 гадоў набірае папулярнасць. Улады правінцыі Сін праводзяць фестываль у Карачы ўжо ў 3-й раз. У гэтым годзе акцёры прадставяць 20 спектакляў. Праз 12 год пасля апошняга іх візіту ў Мінск вяртаецца Растрэллі Чэлло квартэт. Яны выступяць на сцэне Белдзяржфілармоніі. Калектыў адзін з найбольш вядомых у свеце віоланчэльных квартэтаў. Праграму яны будуюць па прынцыпе кантрастнасці рок-класіка, класіка-поп, класіка-джаз. Такі ж прынцып будзе і ў новай праграме ад Брамса да Бітлз, якую Растрэллі Чэлло квартэт вязуць у Беларусь. Заўтра дзень нараджэння адзначае заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь мастак-графік Леў Алімаў. З гэтай нагоды тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да паказу праграму «Камертон» з яго ўдзелам. Пра жыццё і месца творчасці ў ім у монологу майстра заўтра ў 22:40. Молодые художники отказываются от афорта, и он напоминает антикварный труд антиквара. Это уходящий, наверное, все-таки вид искусства. У
У ближайшую сераду у Мінскім маладзёжным тэатры адбудзецца прэм'ера спектакля «І не намі прыдумана». Ён пастаўлены па п'есе Дмітрыя Багаслаўскага «Нічы пар, сказ пра час без мытняў і шляху далёкім, але заўсёды канечным, як трэба, ды і не намі прыдумана». Гэта дарожная п'еса, дзе на роднай мове і з гумарам расказваецца пра падарожжа, пра жыццёвы шлях чалавека, пастаноўку ажыццявіў Дзяніс Паршын. Пазнаёміцца з творчасцю мастацкай дынастыі Масленікавых можна гэтымі днямі ў галерэі «Артхаус». Там праходзіць выстава «Сямейны альбом», дзе прадстаўлены творы 3 пакаленняў мастакоў сям'і. Сваю творчасць яны прысвячаюць роднай Беларусі, бяскрайнія прасторы, ландшафты і ў той жа час ціхія, спакойныя куточкі нашай краіны, дзе хочацца схавацца ад мітусні і шуму сучаснага горада. Усё гэта яны адлюстроўваюць у сваіх работах, пазнаёміцца з якімі можна да 2 снежня. Яго ўклад у развіццё беларускай літаратуры цяжка пераацаніць. Пачынальнік гістарычнага дэтэктыва, аўтар адных з самых цытуемых твораў айчыннай прозы Владзімір Караткевіч стане героем праграмы «Запіскі на палях». Яе можна будзе ўбачыць у эфіры «Беларусь-3» заўтра, у дзень нараджэння пісьменніка ў 23 гадзіны 10 хвілін. Владзімір Караткевіч пакінуў нам багатую літаратурную спадчыну, а разам з ёй і заклік жыць у любові, да прыгожага слова, да сваёй краіны, да дзяцей Беларусі. І яшчэ, у Мінск-арэне тым часам завяршылася дзіцячае Еўрабачанне 2018. Да пачатку шоу мы сустрэліся з прадстаўніком нашай краіны Даніэлем Ястрэмскім і пагаварылі з ім пра падрыхтоўку да конкурсу. Привет, Даниэль. Тебя веет просто такой уверенностью, и кажется, что изначально ты был просто уверен в своей победе в финале. На самом деле, нельзя так сказать, но мы шли к этому, большой командой работали над этим. Какие-то мероприятия делали, чтобы я чувствовал себя увереннее на сцене. Устроили промо-тур тот же, где я выступал на сценах. Я уже был натренирован, то есть на зрительское внимание и как я себя должен вести на сцене вообще. А сегодня в победе тоже не сомневаешься? По крайней мере, я буду делать то, что я должен делать, и выступить достойно. Это самое главное, я считаю. Хочу достойно представить свою страну. А за конкурентами следишь? Кто-то нравится? Да, я посмотрел всех. И я с ними знаком. У каждого есть какая-то своя фишка, у каждого, короче, индивидуальность, как говорится. Судя по тому, как вы дружески общаетесь, конкурентами себя не чувствуете. Я думаю, что не должно быть никакой конкуренции, так как это все-таки праздник Евровидения, и все должны общаться, как-то учиться чему-то новому друг друга. А к советам белорусских участников детского Евровидения ты прислушивался? Именно с детского Евровидения я общался с Русланом, с Хеленой. Вот Хелена именно на национальном отборе, она мне дала советы, даже пожелания, что-то в виде удачи, потому что я считаю, что сдерживать волнение, такого какого-то супер крутого варианта нет. То есть это нужно выйти на сцену и просто отдаться зрителям. У тебя есть приемы, как настроить себя на публику? На самом деле приемов нет. Просто выхожу на сцену и вижу люди, как они позитивно заряжены. Вот особенно на национальном отборе ребята очень сильно поддерживали. Просто когда на них смотришь, веет какой-то энергетикой, которой хочется зарядиться и просто делать свое дело, чтобы это нравилось и мне в том числе. Ты все-таки ученик 9 класса, и, насколько я знаю, учить уроки все равно приходится. Неужели ради престижа страны учителя не делают представителю Евровидения от Беларуси поблажек? Они понимают, что такой груз ответственности пал, то есть Евровидение и как раз 9 класс экзамены. Но после Евровидения я возьму репетиторов и все нагоню. Я им обещал так что они мне верят. У тебя было 3 месяца, чтобы внести изменения в конкурсный номер. Тайм мы услышим таким же, как спел ты его в отборочном туре? 2 дня прошло после Евровидения, немножко отдохнули и сразу начали работать. Немножко видоизменили аранжировку нашей песни, отпустили ее немножко и также сделали ее более мелодичной. И мне кажется, что там есть больше развития. Немножко видоизменили какие-то модные ходы в песне. Как было, но есть какие-то маленькие изменения. На национальном отборе у нас были лазеры. Это тоже было что-то новое для меня, потому что я никогда, на самом деле, не работал на большой сцене с декорациями, вообще с какими-то спецэффектами крутыми. А вот именно на самом Евровидении у нас будет не лазер, у нас будут декорации и локации, с которыми я буду взаимодействовать. Также у нас еще появилось 2 танцора, теперь у нас 5 в команде, я и еще 4 мальчика. Они тоже взаимодействуют с декорациями, и вообще у нас в целом будет какая-то история, можно так сказать, подростковая история, которая затрагивает всех подростков и Беларуси, и вообще в целом мира.
Понятно, что у тебя есть какие-то свои авторитеты в эстраде, а другие жанры? Театр, академическая музыка, литература? Я был несколько раз на вот постановках каких-то, ну, на самом деле это было что-то новое для меня, и, в принципе, мне это понравилось. То есть я всегда люблю что-то пробовать новое для себя, потому что это всегда интересно. Какие планы на случай победы? Если я выиграю, то я хотел бы закатить какую-то вечеринку с ребятами из вообще Евровидения, с моими друзьями, кто меня поддерживал, с семьей, с педагогами, в общем, всех собрать и устроить вечеринку. Безусловно, вся страна желает тебе победы, и мы надеемся, что 25 ноября 2018 года станет днем твоего триумфа. Спасибо. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.